Запрашаю ўсіх у школу Бусліка. Званок празвінеў, а дзе мае вучні? Ой, прывітанне, Буслічак! Глядзі, якая ў мяне лялька! Яна зусім новая, і я не паспела яе пазнаёміць з астатнімі цацкамі. Вучаніца Яна. А? Ты чаму на урок спазнілася? Я? А куды? На урок. Званок даўно быў. Ой, званок? Сёння ў мяне ўжо былі заняткі. Нават хатняе заданне я выканала. Буслік, зараз вечар. Ты на гадзінніку стрэлкі пераблытаў. Нічога я не пераблытаў. Вучаніца Яна, ты трапіла ў школу Бусліка. Таму займі сваё месца і больш не спазняйся. І потым нельга з цацкамі на уроку сядзець. Цацкі толькі на перапынку ці пасля заняткаў дазваляюцца. Прабачце, настаўнік Буслік, я больш не буду. Усім салют! Палінка, ты чаму спазняешся? Куды? Калі? Няня Палінка, сядай хутчэй за парту. Што за жартачкі? Мяне вучыць будуць? Так, Буслік школу адкрыў, і мы з табой яго вучні. Гэта Буслік настаўнік. Ну ўсё, гэта мяняе справу. Так, цішыня. Калі захочаце нешта сказаць, падніміце, калі ласка, руку. Так, Палінка, ты жадаеш аб нечым спытацца? Жадаю. А які у нас урок першы? У школе Бусліка першы урок гнездапляценне. Што такое? Цішыня на уроку. Прабачце, паважаны настаўнік. Паліначка, а навошта нам гнездапляценне? Яначка, мы ж у школе Бусліка, а Буслік птушка, таму гнездапляценне галоўны прадмет у яго школе. Вучні, паважаныя мае, адкажыце, што галоўнае ў гняздзе? Можна я адкажу? Гняздо павінна быць прыгожым і мяккім. Правільна. А яшчэ? Можна я? А яшчэ яно павінна быць трывалым вельмі. Вось і пакажыце мне, з чаго вы будзеце рабіць самае лепшае гняздзечка. Настаўнік Буслік, мы падрыхтаваліся адказваць. Калі ласка. Я лічу, што самае лепшае гняздо можна звязаць з мяккіх нітак. Будзе і цёпла, і утульна. А я прынесла упрыгажэнні, каб упрыгожыць бліскучкамі гняздо. Цудоўна, цудоўна, якія прыгожыя гнёзды могуць атрымацца. Усім на зайздрасць. Мы з Палінкай можам звязаць многа прыгожых і утульных гнёздаў для ўсіх птушак нашага двара. Ага. Малайцы, мае вучаніцы, стаўлю вам 20. А што гэта за адзнака такая? Лепшая ў птушынай школе. Не, гэта 10 Палінцы і 10 Янцы. Здорава, мы выдатніцы. Всё, цішэй, цішэй, калі ласка. Пачынаецца наступны урок. А які? Будзем рыхтавацца да палёта ў вырай. Ой, мы будзем вучыцца лятаць? У школе Бусліка гэта абавязкова. Яначка, па-нашаму гэта урок фізкультуры. А, зразумела. Пачынаем трэніроўкі. Мы гатовыя, шаноўны настаўнік Буслік. Тады у шэрэнгу станавіць. Ага. 1, Ой. О. 2. Пачынаем. Пачынаем разганяцца і... Ой, не, нешта мы не тое зрабілі. А давайце перавернем шарэнгу ў другі бок. Правільна. Давайце так і зробім. Ага. 1, Так. 2. Пачынаем набіраць скорасць і ўзлятаць. Пачынаем. Ой, палёт завершаны. Урок скончаны. Аб'яўляю перапынак. Ура! Ой, самы час паглядзець мультфільм. Ура! Добрая ідэя! Стаўлю за яе кожнаму па 10. Глядзім. Глядзім. Ой, наш настаўнік стаміўся і заснуў. Не будзем яго будзіць. Цішыня павінна быць на уроку. І вы таксама, мае маленькія, кладзіцеся спаць. Толькі трэба зубкі пачысціць і тварыкі памыць. А потым у ложачкі сны цікавыя глядзець. Дабранач, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.